Ж знаю, что я не представляю. Як там Ніна? От вона вміє співати. Ніна. І ви поправилась, ні? Да, слава Богу. Що за нею таке? Вона в своїй парафії. А це ж Чижовки. А? Чижовки. Мистер Испан, 99 Она отец стих. 181. Христа Испан, шагая, близкая сам, життя святом, близкая сам, шагая, близкая сам, життя святом, близкая сам, шагая, близкая сам, життя святом. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. На ім'я Езуса няхай схіліцца кожнае калена, стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і няхай кожны язык вызнае, што Панам ёсць Езус Хрыстус, дзеля хвалы Бога Айца. Сёння ў літургіі ўспамінаем святога Ігнацыя Лаёлу. Праз яго заступніцтва будзем далучаць нашы малітвы і будзем прасіць, каб мы былі заўсёды верныя Богу у дарозе да святасці. А святая Імша ахвяруецца ў інтэнцыі, якія былі прачытаныя да Божай міласэрнасці, просячы ва ўсіх і каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой літургіі, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амінь. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты паклікаў святога Ігнацыя Лаёлу, каб ён служыў дзеля большай славы імя Твайго. Учыні, каб мы па яго прыкладу і з яго дапамогаю, імкнучыся да святасці на зямлі, атрымалі вянок хвалы ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, ці ясце, ці п'яце, ці нешта робіце, усё рабіце на славу Божую. Не будзьце прычынай упадку ні для юдэяў, ні для грэкаў, ні для Касцёла Божага, як і я дагаджаю ўсім ва ўсім, не шукаючы сваёй карысці, але карысці многіх, каб яны былі збаўленыя. Наследуйце мяне, як і я наследую Хрыста. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашы не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Анёл Пана аберагае тых, хто Яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на Яго спадзяецца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Бойцеся Пана Ягоныя святыя, бо той, хто баіцца Яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе неставаць ніякага дабра. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Алелуя. Алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, Ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да Мяне і не зненавідзеў бацькі свайго, і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем Маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за Мною, не можа быць Маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову? Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: «Гэты чалавек пачаў будаваць і не мог скончыць». Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, Каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 12 000? Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцаў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння Езус Хрыстус хоча нас заклікаць да разважання аб адной вельмі важнай справы, якая ёсць падчас усёй Евангеліі. Што значыць быць вучнем Езуса Хрыста? І сёння Езус Хрыстус канкрэтна паказвае гэта, ну, з жыцця, там, дзе ён прабываў, і напісана канкрэтна: шмат людзей ішло за Езусам. Шмат, напэўна, ішло, бо шмат было патрэбаў, шмат было просьбаў, шмат, напэўна, чалавек патрабаваў і, напэўна, патрабаваў таксама для духу, хацеў гэтую пустку асаблівым чынам сэрца, хацеў занесці да Езуса Хрыста. Але Езус Хрыстус робіць вельмі важную справу. Тут напісана: «Звярнуўшыся». Усё ж такі Езус лепей знае, ведае нашае сэрца, і поэтому не проста так звярнуўся, але звярнуўся, каб сапраўды паказаць і усім людзям, што значыць ісці за ім. Бо, напэўна, бачыў людзей, якія толькі, можа, за якімсьці цудам, толькі бо, можа, так выгадна было, папросту ішлі дзесьці зусім, ішлі за Езусам, але сэрца было ў іншым месцы. І поэтому Езус Хрыстус гаворыць сёння канкрэтна: «Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Езус Хрыстус канкрэтна гаворыць, што маем усё жыццё, якое маем, прысвяціць папросту Яму, канкрэтна крочачы праз жыццё і спаўняючы наша пакліканне. І, можа, хтосьці скажа: «Так, маю сям'ю, маю канкрэтную працу, як гэта ўсё прысвяціць Богу? Як гэта ўсюды, каб Бог быў на першым месцы?» І тут заўсёды прыпамінаецца тое, аб чым гаварыў святы Аўгустын: калі будзе Бог на першым месцы, то іншыя рэчы будуць на сваім месцы. Бог не хоча нічога папросту ў нашым жыцці, ці нашы родныя справы, ці нашы сем'і, ці нашу працу папросту дзесьці адкінуць. Езус канкрэтна прыходзіць нам з дапамогаю, каб несці гэты крыж, несці крыж маіх паклікання, крыж маіх папросту цяжкасцяў і крыж майго штодзённага жыцця. І поэтому Езус гаворыць, каб, падаючы гэты прыклад гэтага чалавека, які стараецца пабудаваць вежу, альбо того караля, які ідзе на вайну, папросту Езус Хрыстус звяртае нашу увагу, каб мы папросту добра разважылі і зразумелі, што сапраўды мы патрабуем Бога ў нашым жыцці. Але калі гэта сабе не ўсвядомім, то найчасцей што будзе? Папросту будзем глядзець дзесьці на іншага чалавека і, можа, так зайздрасцю гаварыць: «А у яго ўсё добра, яму Бог благаславіць», і забываючы, што сапраўды на кожны дзень Бог мне таксама дае вельмі шмат дароў. І калісьці таксама я не раз сам звяртаўся. Падышлі да мяне калісьці і сказалі: «О, ксяндзам вам то вязе так у жыцці, усё маеце папросту, но толькі вам зайздросціць». Я так, ну, прымуравала мне гэта, што сказалі, але, доўга не думаючы, кажу: «Та чаго вы на ксяндзоў не пашлі?» І на гэтым пытанне закончылася. Поэтому кожны з нас мае сваё пакліканне, і самае найважнейшае — верна крочыць і спаўняць гэтае, што Бог нам даў, верна крочачы з Богам праз усё наша жыццё. Пане Божа, Праз заступніцтва святога Ігнацыя Лаёлы святара узнясём да Бога ў малітве патрэбы ўсіх людзей. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны выконвалі ўчынкі любові дзеля большай хвалы Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кансэкраваных асобаў, каб яны сваімі ўчынкамі і любоўю прывялі да Хрыста як мага больш людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы ўсяго свету, каб пазбягалі насілля і войнаў, якія нясуць смерць і знішчэнне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы заносім сёння падчас святой Імшы да Божай міласэрнасці. Асабліва просім у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, за ўсіх хворых, за лекараў, таксама за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой Імшы, каб мы нястомна клапаціліся пра святасць нашага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай нас, усемагутны Божа, і праз заступніцтва святога Ігнація Лаёлы ўчыні, каб мы, жывучы паводле Тваёй праўды, усім сваім жыццём праслаўлялі Цябе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Дзякую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі ласкава ахвярныя дары, якія мы Табе прыносім, аддаючы пашану святому Ігнацыю. Учыні, каб найсвяцейшая таямніца, якая па волі Тваёй асвяціла нас у праўдзе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Ігнацію, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. гэтай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, прызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейным уваскрасенні, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Ігнацыем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой Мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Спакойна, спакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе. І шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне, і спяваю для Цябе я гімн хвалы. Са мною, Божа, Ты заўжды. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе. І шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне, і спяваю для Цябе я гімн хвалы. Са мною, Божа, Ты заўжды. Са мною, Божа, Ты заўжды. Молімся. Ласкавы Ойча, няхай прыняцце Цела і Крыві Твайго Адзінароднага Сына дапаможа нам узнесці сэрцы ад часовых рэчаў, каб па прыкладу святога Ігнацыя. Ласкавы Ойча, мы славі Табе ахвяру хвалы і падзякі за тое, што Ты даў свайму Касцёлу святога Ігнацыя. Просім Цябе, няхай Эўхарыстыя нас умацуе, каб мы ўсё рабілі дзеля Тваёй большай славы і маглі Цябе вечна праслаўляць у небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай. Супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Езу міласэрны, даручаем Табе ўсе нашы інтэнцыі, даручаем Табе тыя інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша, даручаем Табе нас саміх, нашыя сем'і, нашу бацькаўшчыну, нашу парафію, справу будовы, усіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў. Просім Цябе ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Няхай, Пане Божа, ва ўсім споўніцца Твая святая воля. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб прасціць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Бо кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале, Маліся за нас. Святы Можа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, Праўдзівае Цела і